Ірина, вучаніца 6 класа. Владимир Дубовка. Зима і лето. Зустрілася з летом зима. Нідзе ў тебе ладу няма. Як толькі з'явілася ты, сімкнуцца ў цянёк, пад кусты. А ходзіць нага за нагу, я нават глядзець не магу. Вось я, калі стану ізноў, не ўседзіць ніхто ля кустоў. Трушком пабягуць і дзяды, не горш, чым які малады. Для моладзі будзе размах, на лыжах бяжы, на каньках. Згадзіся ты, лета, са мной, мілей жыць на свеце зімой. Смяялася лета в адказ, не знаю, мілейшы хто з нас. Ніяк зразумець не магу, чаму ад цябе ўсе бягуць.